госці ў студыі, тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Христос воскрес, дорогие слухачи и глядачи YouTube-канала Радио Мария. У нас великая радость. Мы сегодня вертаемся до вас з нашей студии и зноў з записами наших перадач праз наши камеры, потому что до нас вярнуўся пульт. Але гэта маленькая радостная падзея, толькі частка тых вялікіх радостных падзей, якія мы вітаем гэтымі днямі на наших беларускіх землях, ды і не толькі. Сапраўды, абыходзім святочныя дні. Усё яшчэ цешымся нашай вялікай падзеі, гэта галоўнай падзеі кожнага нашага году васкрасення Пана. Але на нашай зямлі таксама працягваюцца розныя юбілейныя падзеі, даты, якія мы таксама разам святкуем. Вельмі ўраджайныя 25 і 26 год, і вось толькі нядаўна на гэтым тыдні усіх нас запрашалі адсвяткаваць 35-годдзе аднаўлення касцёльных структур на Беларусі. І мы запрасілі сёння ў студыю нашага сябра, валанцёра, вядучага Радыё Марыя, ксёндза Паўла Эйсмонта. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечна. Ксёндз Павел вельмі дасведчаная асоба. Заўсёды запрашаем вас у студыю у тыя моманты, калі нам усім трэба нешта расказаць такое сур'ёзнае, важнае, так расказаць, так патлумачыць, каб мы ўсе ўсё зразумелі. І гэта дата, юбілей аднаўлення касцёльных структур на Беларусі, 35 год, яна падаецца, можа, не надта вялікай, але для Беларусі, мне здаецца, вельмі важнай. А што ж такое касцёльныя структуры? Што ў іх уваходзіць? Адразу трэба звярнуцца да кодекса кананічнага права, каб зразумець, што такое касцёльныя структуры, бо гэта незразумелая такая лацінская назва, нейкія структуры, скажем так, кагосьці можа напалохаць, але, вядома, палохацца не трэба, бо касцёл з'яўляецца рэчаіснасцю божа-чалавечай. Мы ведаем, што касцёл святы, дзякуючы таму, што ім прысутнічае і дзейнічае сам Бог. Але таксама мы ведаем, што касцёл складаецца з людзей. Мы з вами гэта касцёл. А каб мы маглі існаваць у касцёле, патрэбныя нейкія пэўныя арганізацыйныя структуры, так як у дзяржаве, напрыклад. Дзяржава таксама складаецца з людзей, але для таго, каб яна магла функцыянаваць, павінна быць кіраўніцтва, павінна быць грамадзяне, якія на сваіх пазіцыях, на сваіх пасадах выконваюць пэўныя функцыі і падпарадкуюцца пэўным нормам, установленым закону і гэтак далей. Таксама і касцёл. Ну, так вось створаны, скажем так, людзі для таго, каб усё было ў парадку. У касцёле таксама, як і ў свеце, павінен быць парадак. Сам Бог творца, скажем так, устанавіў у сусвеце парадак. Так вось, калі мы звернемся да кодекса кананічнага права, то мы з вами паглядзім, што існуюць розныя структуры у касцёле установленыя. Тут больш хіба што скажуць кананісты, прафесіяналы ў гэтай сферы. Для нас вельмі важным з'яўляецца менавіта два паняцці. Першае паняцце гэта дыяцэзія, а другое гэта апостальская адміністратура. Уся справа ў тым, што на працягу гісторыі, скажем так, гэтыя структуры, яны не ўзніклі вось толькі тут цяпер, напрыканцы 20-го стагоддзя. Напрыклад, у час гарбачоўскай перабудовы, мы так кажам. А яны ўзніклі нашмат раней, і касцёл на беларускіх землях існаваў яшчэ задоўга да гэтага, ад моманту, калі хрысціянства прыйшло менавіта на нашыя землі. І таму я буду карыстацца дакладам біскупа Александра Яшэўскага, які ён агучыў падчас каляднай канферэнцыі, якая была зімой гэтага года. Так вось, ён трапна заўважыў, што аднаўленне структур гэта не было такой, скажем так, не юбілей стварэння новага касцёла нейкага, але гэта магчымасць
менавіта аднаўленне таго, што было ўжо раней, што ўжо існавала, але пэўным чынам у савецкі час было перапынена ці моцна, скажам так, паменшана. І калі мы звернемся ўвогуле да гісторыі, то тут, як трапна заўважым у пастырскім слове арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, на тэрыторыі Беларусі хрысціянства ўзнікла яшчэ ў 10 стагоддзі, калі княгіня Вольга ў 959 годзе папрасіла нямецкага караля Атона I прыслаць біскупа і святароў. На пачатку 11 стагоддзя нават у Тураве было заснавана біскупства. Першым біскупам быў Раньберг. Але гэта не была сталая структура. Гэта, я бы сказал, было такое місійнае біскупства менавіта для тых рэалій, якія былі тады ў 11 стагоддзі. Яно вельмі хутка перастала існаваць. Яно не закаранілася менавіта. Мы кажам пра каталіцкае біскупства. Больш важная структура, якая паўплывала на развіццё касцёла на большай частцы тэрыторыі Беларусі, як мне здаецца, была утвораная ў 1388 годзе Віленская дыяцэзія, першым біскупам якой быў Андрэй Яшчэмбец. І вось менавіта гэтая дыяцэзія, якая была ў складзе Гнезненскай мітраполіі, бо тады Вялікае княства Літоўскае вельмі моцна, скажам так, мела ўплывы дакладней наадварот, польскае каралеўства мела вялікія ўплывы у тым ліку ў рэлігійнай сферы на Вялікае княства Літоўскае, на касцёл. Вось, і ад гэтага моманту пачаў развівацца менавіта касцёл. Але гэта зноў жа ў іншай культуры, у іншым кантэксце. Вельмі цікава, што менавіта ажно ў 18 стагоддзі тут дайшоў менавіта беларускі кантэкст у вельмі цікавай, скажем так, гістарычным кантэксце. Уся справа ў тым, што калі распачаліся раздзелы Рэчы Паспалітай, тады кіраўніцай расійскай імперыі была царыца Кацярына II, мы это ведаем. Вось, і яна ў 1773 годзе устанавіла некананічнае беларускае біскупства са сталіцай у Магілёве. Не апостольская сталіца, а царыца ўтварыла беларускае біскупства. Дагэтуль слова беларускае ўвогуле не функцыянавала, што цікава. Доўгія былі перамовы з апостольскай сталіцай, шмат было нязгодаў, але пасля ўсіх гэтых перамоваў паміж Санкт-Петербургам і апостольскай сталіцай папам Піем VI у 1883 годзе была прызнаная і павышаная ў статусе да Магілёўскай архідыяцэзіі. І вось гэта вялікая Магілёўская архідыяцэзія, якая дасягала ажно Камчаткі ці Дальняга ўсходу Расійскай імперыі, была самай вялікай па плошчы архідыяцэзіі ў свеце. Яна пачала існаваць у 1783 годзе, была павышана. Это 18 стагоддзе, ўсё ж надалей мы кажам. Так вось, фактычнай сталіцай быў Санкт-Петербург, але наш горад Магілёў беларускі менавіта лічыўся вось такой вось тытулярнай, можна так сказаць, сталіцай гэтай архідыяцэзіі. Так вось потым, і гэта ўсё прыпамінае нам арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч, у 1798 годзе была заснавана Мінская дыяцэзія, вось, якая на працягу 19 стагоддзя, на жаль, юрыдычна з пункту гледжання Расійскай імперыі была ліквідавана, але не апостольскай сталіцы. Адноўлена была таксама у сваёй дзейнасці ў 1917 годзе, а ў 18 фактычна пачала сваю дзейнасць. Але вельмі кораценька. Біскупам быў вельмі вядомы слуга Божы Зыгмунд Лазінскі, вось, які павінен быў пераехаць потым у Навагрудак, а затым у Пінск. І ў 1925 годзе у Пінску ўтварылася новая менавіта дыяцэзія. А гэтая мінская дыяцэзія, яна існавала далей.
але яна не функцыянавала, не было біскупа, не было як такога жыцця. Вядома, некаторыя парафіі функцыянавалі, і там былі душпастары, але арганізацыі менавіта як такой не было. І вось мы падыходзім менавіта да гэтай даты. 13 красавіка 1991 года ёсць фактычная дата аднаўлення, скажем так, гэтых структур. Гэтаму папярэднічала абранне новага біскупа для Беларусі. Это адбылося ў 1689 годзе, і гэтым біскупам стаў біскуп Тадэвуш Кандрусевіч. Ён быў менавіта прызначаны апостальскім адміністратарам мінскай дыяцэзі, якая ўсё ж існавала, але вось цяпер займела толькі пастара для католікаў рымскага абраду ў Беларусі. Яна расцягвалася фактычна сваёй юрыдычнай сілай на ўсю Беларусь, не толькі на тую мінскую дыяцэзу, якая існавала раней, але на ўсю Беларусь. Але вядома, апостальская адміністратура, мы цяпер звернемся да кананічнага права. Гэта акрэсленая частка Божага народа, якая з увагі на асобныя і вельмі важкія прычыны не заснавана найвышэйшым пантыфікам у якасці дыяцэзіі і даручана пастырскай апецы апостальскага адміністратара, які кіруе ёй ад імя найвышэйшага пантыфіка. Так, арцыбіскуп Кандрусевіч сённяшні, які на пенсіі знаходзіцца, ён тады быў біскупам, але апостальскім адміністратарам. Гэта значыць, што па пэўных прычынах гэта была такая пераходная структура. І хацелася, каб былі ўжо паўнавартасныя структуры. Да паўнавартасных структур трэба было чакаць вось амаль што 2 гады. Гэта дастаткова хутка, бо у некаторых краінах дагэтуль, напрыклад, у Казахстане існуе, наколькі мне вядома, апостальская адміністратура Атырау, там не так шмат вернікаў для таго, каб утвараць дыяцэзію. Ну, бо інакш нельга падзеліць на дэканаты, мала парафій і гэтак далей. І таму існуе як апостальская адміністратура. У Беларусі тады адраджаўся касцёл, была бачная перспектыва, і святы папа Ян Павел II гэта ўсё вельмі выразна бачыў, тым больш, што ён паходзіў з суседняй краіны, з Польшчы, і вельмі добра ведаў увогуле сітуацыю, якая існуе. І таму ён менавіта прыняў такое смелае і адважнае рашэнне. Колькі дыяцэзій было утворана на тэрыторыі Беларусі на той час? На тэрыторыі Беларусі на той час утворана 3 дыяцэзіі. Першая гэта мінска-магілёўская архідыяцэзія, другая гэта гродзенская дыяцэзія, і трэцяя гэта не створаная, толькі адноўленая у сваіх межах, новых межах, бо далучана яшчэ да той часткі, якая засталася ў Беларусі, далучана Гомельская вобласць, пінская дыяцэза. Такім чынам мы атрымалі мінска-магілёўскую архідыяцэзу, у якую тады ўваходзіла Мінская вобласць, Магілёўская вобласць і Віцебская вобласць. Потым тэрытарыяльна пакрывалася. Потым гродзенская дыяцэзія, якая пакрывалася з тэрыторыі Гродзенскай вобласці, і пінская дыяцэзія, якая пакрывалася і пакрываецца дагэтуль з тэрыторыі Брэсцкай і Гомельскай абласцей. Затым, як мы ведаем, 13 кастрычніка 1999 года зноў жа папа святы Ян Павел II вылучыў з мінска-магілёўскай архідыяцэзы яшчэ адну дыяцэзію, якая назвалася Віцебскай дыяцэзіяй. І вось пакрывалася менавіта, і цяпер дагэтуль пакрываецца з адміністратыўнымі межамі Віцебскай вобласці. Вось так. Такая гісторыя. Гэта сапраўды, ну, нават мы ўжо закранулі гэты шлях развіцця нашых дыяцэзій, да? А калі вярнуцца гэтай 35 год таму, якія выклікі паўсталі перад святарамі, перад кіраўніцтвам касцёльным на той час? Вельмі сур'ёзныя насамрэч выклікі, вельмі сур'ёзныя. Чаму? Таму што пасля працяглага, доўгага перыяду савецкага атэізму, калі улады не дазвалялі адкрыта вызнаваць веру, касцёл знаходзіўся ў падполлі фактычна. Вось, некаторыя толькі парафіі існавалі, каля 50 святароў выконвала сваё служэнне, і то гэта былі вельмі часта ўжо пажылыя людзі.
найчасцей пажылыя людзі, якія з вялікім хваляваннем глядзелі, а што гэта будзе, як гэта ўсё станецца. Яны прасілі Бога, і як бы трохі нават не зусім ім верылася, што это ўсё адродзіцца, адновіцца і гэтак далей, але яны ўсё роўна давяралі Богу, бо ўсё ў Божых руках, і чакалі. І вось яны таксама дачакаліся. І, вядома, 50 святароў на ўсю Беларусь гэта вельмі мала. Патрэбна было менавіта новыя святары. Тыя, якія стануць на чале парафій, тыя, якія павядуць Божы народ, прагны, скажам так, сакраментаў пакаяння, эўхарыстый, іншых сакраментаў да Божага валадарства. Так вось, з першым з гэтым сутыкнуўся біскуп Тадеуш Кандрусевіч. Ён папрасіў касцёл у суседняй нам краіне Польшчы, каб дапамог. І дзесьці каля 100 святароў прыехала. У гэты час было адноўлена каля 100 касцёлаў. Гэта былі першыя крокі, якія былі зробленыя у няпоўныя 2 гады. Это ўжо вельмі важны, скажам так, такі крок. Другое. Каб былі святары, патрэбная фармацыйная пляцоўка. Фармацыйнай пляцоўкай з'яўляецца, як мы ведаем, семінарыя. 1 верасня 1990 года у яшчэ не завершаным, скажам так, будынку былога кляштару Бернардынаў у Гродні адкрыла свае дзверы вышэйшая духоўная семінарія. Тады адзіная на ўсю Беларусь, але якая ўжо магла рыхтаваць святароў. Вядома, прафесары ў асноўным былі прыезджыя. Некаторыя прыехалі і засталіся ў Гродні, яны таксама, я памятаю, мяне вучылі, ці ксёндз Ежы Левінскі, ці ксёндз прафесар Тадеуш Вышынскі, гэта былі такія, скажам так, самыя першыя, ксёндз Роман Катлімоўскі, доктар таксама. Першыя з гэтых святароў, якія пастаянна знаходзіліся ў семінары, хоць, вядома, яны не былі беларусамі, але ўнеслі ў вялікі ўклад. Ну і іншыя прафесары, якія прыязджалі, потым, калі ўжо семінарыя пачала выдаваць, скажам так, сваіх святароў, то яны ехалі на вучобу, і тады ўжо свае мясцовыя святары пачалі паціху ўваходзіць у навучальны працэс. І сёння мы маем так, што здаецца, усе, ці амаль усе, я ўжо дакладна не памятаю, хіба што усе прафесары, якія выкладаюць, гэта мясцовыя, гэта беларусы, все нашы, так кажуць. Вось. Але вось патрэбна было менавіта тое, каб, як сказаў арцыбіскуп Тадеуш, каб свая кроў пульсіравала ў жылах касцёла. Таму што донарская кроў, яна некаторы час можа, так скажам, жывіць цела, але на пастаянна то не, павінна быць свая кроў. І вось свая кроў, калі так пераносна казаць, менавіта свае святары паявіліся дзякуючы Гродзенскай семінарыі, а потым яшчэ да гэта далучылася іншая фармацыйная пляцоўка, Пінская семінарыя, якая адкрыла свае дзверы ў 2001 годзе. Гэта сапраўды неверагоднае адчуванне. Вот я адчуваю ўнутраную падзяку ўсім тым людзям, якіх вы назвалі і ўзгадалі ў думках, і прашу памаліцца за іх таксама, бо без іх не было б беларускага касцёла. Чаму беларускага? Я памятаю тыя часы, калі мяне бабуля прывяла у гэтую адноўлены касцёл, у першы, потым другі, там на вёсцы на Гродзеншчыне. Гэта мы ехалі, першая камунія ўвогуле была так даволі далёка ад нашай вёскі. Мы вучыліся пацерам па-польску, прычым яны так былі пацерам, разумееце, так? Малітвы першыя, весь катэхізіс першы быў па-польску. З'явіліся такія кніжачкі, надрукаваныя кірыліцай, дзе былі польскія словы, і першая «Ойча наш», «Вітай Марыя», гэта былі менавіта такія транслітарацыя, правильно? Так, транслітарацыя была. На зразумелую кірыліцу, на беларускую. Каб людзі маглі таксама падрыхтаваць дзяцей да споведзі. Але гэта Беларусь. І трэба было пераходзіць да роднай мовы. Як адбываўся гэты пераход? Бо большасць святароў было палякамі.
Так, канешне, але вядома, што людзі не разумелі да канца польскую мову, хоць, напрыклад, у заходняй частцы у яе свая гісторыя, як мы ведаем, што до 1939 года знаходзілася, скажем так, у складзе другой Рэчы Паспалітай, гэта значыць Польшчы. Вось, і там, скажем так, шмат было яшчэ тых людзей, якія хадзілі ў польскія школы, памяталі і гэтак далей, але было таксама сярэдняе пакаленне, новае пакаленне, якія ўжо не разумелі, якіх ужо трэба было там спецыяльна вучыць, бо ў школы у нас усё ж такі па-беларуску, па-руску і гэтак далей. Вось. І касцёл пакліканы для таго, каб абвяшчаць Евангелі на зразумелай мове для чалавека. Вось. Першым, што было зроблена, гэта выданне менавіта яшчэ за часоў існавання апостальскай адміністратуры, менавіта выданне малога катэхізіса і таксама парадку святой імшы. Это яшчэ калі біскуп Кандрусей, тады яшчэ біскуп, вось, выдаў. Але гэта былі выданні такія, можна сказаць, студыйныя, такія першасныя. Яны патрабавалі, скажем так, прафесійнага падыходу. І вось гэты прафесійны менавіта падыход у працэсе развіцця касцёла потым менавіта праявіўся ў тым, што у 1992 годзе па рашэнні мітрапаліта Мінска-Магілёўскага арцыбіскупа на той час Казіміра Свёнтка была створана першая камісія па перакладзе літургічных тэкстаў і рэлігійнай літаратуры. Потым яна была рэфармавана ў мітрапалітальную камісію па тлумачэнні літургічных тэкстаў і рэлігійнай літаратуры. Гэта ўсё знаходзіцца ў дакладзе біскупа Александра Яшэўскага. Як мы ведаем, цяпер біскуп Александр Яшэўскі з'яўляецца кіраўніком, старшынёй камісіі Божага культу і дысцыпліны сакраментаў, у які ўваходзіць секцыя па перакладзе літургічных тэкстаў і афіцыйных дакументах касцёла пры канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі. Яна менавіта ў такім складзе, у якім цяпер існуе, а ўтворана у 2004 годзе. Вядома, там адбываліся пэўныя змены. Так вось, секцыя перакладала на беларускую мову літургічныя кнігі, зацверджаныя афіцыйна апостальскай сталіцай, дзякуючы чаму былі выдадзеныя усе літургічныя кнігі, патрэбныя для цэлебрацыі сакраментаў у гэты час. Таксама вельмі важным з'яўляецца біблійнае выданне на беларускай мове, пераклад 4 Евангеліяў, першае поўнае афіцыйнае рымска-каталіцкае выданне новага запавету, лекцыянары, а таксама нядаўна, мы памятаем, была прэзентацыя пяцікніжжа Маісея. І праца секцыі па перакладзе далей вядзецца, далей перакладаюцца. Акрамя літургічных кніг былі перакладзены сакраментальныя рытуалы і таксама афіцыйныя дакументы касцёла, такія як папскія энцыклікі, адгартацыі, іншыя дакументы касцёла, пасланні папы, гэтыя вось афіцыйныя дакументы, якія на ўвесь касцёл. Гэтым таксама займаецца менавіта секцыя. З гэтых выданняў могуць карыстацца і святары, і вернікі, і не мець ніякіх сумненняў, што там штосьці няправільна з філалагічнага ці іншага пункту гледжання. Так. Было выдадзена, вось мы з вами успаміналі, кодэкс кананічнага права не так даўно. У мяне тут напісана 2022 год выдання. Таксама гэта ўжо была праца, скажем так, больш кананістаў. Апостальскі нунцый гэтую справу ўсю, скажем так, курыраваў, і тыя святары, якія закончылі кананічнае права, яны менавіта ў супрацоўніцтве з іншымі, скажем так, спецыялістамі пераклалі кодэкс кананічнага права, і нам не трэба карыстацца цяпер з іншых перакладаў, мы маем менавіта свой.
Такі вялікі шлях прайшла ўжо наша каталіцкая беларуская царква. Гістарычны, і гэта адноўлены 35 гадоў. Ужо ўзгадалі шмат файнага. А што яшчэ мы здабылі за гэты час? Апроч таго, што ўжо было сказана, вядома, свет ідзе наперад. Як часта это паўтарае арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч, што калі ты хочаш ісці ў ногу са светам, табе трэба бегчы. Калі ты хочаш кіраваць нейкімі працэсамі, уплываць на іх, табе трэба бегчы вельмі хутка. І таму свет не стаіць на месцы, і мы таксама, скажам так, у эпоху інтэрнэта, цяпер яшчэ штучнага інтэлекту, і да якога таксама павінны адносіцца, скажам так, адпаведным чынам, вядома, што павінны былі ўзнікнуць і пэўныя выданні. Так вось, у пачатку адраджэння касцёла ўзніклі такія вось друкаваныя выданні, як усім вядомыя часопісы менавіта «Наша вера» і «Ава Марыя» мінска-магілёўскай архідыяцэзіі, таксама «Слова жыцця» газета Гродзенскай дыяцэзіі, «Дыялог» часопіс пінскай дыяцэзіі, і затым, калі была ўтворана віцебская дыяцэзія, «Каталіцкі веснік» газета віцебскай дыяцэзіі. Гэтыя друкаваныя выданні падаюць не толькі навіны, але таксама з'яўляюцца такім вось сродкам евангелізацыі, бо там паказваюцца таксама артыкулы на розныя тэмы, у тым ліку на тэмы духоўнасці, якая таксама вельмі важная, здаецца, у касцёле. Апроч гэтага, як я ўжо сказаў пра інтэрнэт, трэба было, каб былі свае старонкі, з'явіўся партал канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі «Католік Бай» і старонкі ўсіх нашых 4 дыяцэзій. Гэта значыць мінска-магілёўскай архідыяцэзіі, «Католік Мінск.бай», Гродзенскай дыяцэзіі «Гродненсіс Бай», пінскай дыяцэзіі «Пінск дыёцэзы.бай» і таксама віцебскай дыяцэзіі, якая называецца «Католік Ньюс.бай». Усе навіны там менавіта мы можам знайсці. І шмат таксама цікавай інфармацыі. І вядома, Радыё Марыя, якое, дарэчы, у гэтым годзе таксама будзе святкаваць юбілей 10 год. 10 год. Это вельмі важны юбілей і вельмі добра першая круглая дата такая вось. Таму же цяпер хацеў бы павіншаваць радыё і пажадаць новых поспехаў. І Божае благаслаўленне. Дзякуй вялікі, што амаль мусіў увесь гэты тэрмін, ксёндз Павел, вы з Радыё Марыя. Прынамсі, колькі я ўжо тут працую, а вы яшчэ раней. З 2018 года. Ось бачыце, якія выклікі паўстаюць перад каталіцкім касцёлам і беларускім касцёлам у цяперашні час? Цяпер таксама ёсць выклікі. Нельга сказаць, што вось касцёл, адрадзіўшыся, ён можа пачуваць на лаўрах. Ён павінен дынамічна далей развівацца. І вось цяпер, скажам так, больш кранае тое пытанне, якое вельмі яскрава, вельмі выразна паставіў святой памяці папа Францішак, якога першую гадавіну пасля смерці будзем святкаваць у гэтым месяцы 21-га. Так вось, ён пачаў выразна сфармуляваў менавіта паняцце сінадальнасці. Што не толькі святары і манаскія асобы павінны ўсё арганізаваць у касцёле, што яны самыя галоўныя дзейнічаючыя асобы, і менавіта яны, як кіраўнікі, скажам так, вось яны кіруюць Божым народам, першую чаргу святары, біскупы, святы айцец і гэтак далей. Але кожны вернік на моцы сакраменту хросту не толькі, скажем так, далучаны да супольнасці каталіцкага касцёла, але таксама пакліканы. Яму дадзена заданне актыўна, скажем так, весці актыўнае жыццё, актыўнае служэнне ў касцёле. І такім чынам, каб гэта вернікі нашыя менавіта усвядомілі. Таму
існуюць апроч традыцыйнага душпастырства, ці можа нават я бы сказаў бы як частка традыцыйнага душпастырства, інтэгральная частка, розныя апостальскія і іншыя рухі, таварыства апостальскага жыцця і гэтак далей. Як казаў, скажем так, папа Бенедыкт XVI, што вось касцёл у маленькіх групах асаблівым чынам праяўляе яскрава сваю дзейнасць, і асноўная дзейнасць — гэта евангелізацыя, гэта нясенне праз слова і прыклад менавіта вучэння Езуса Хрыста, Евангелія. Так вось, гэта найлепш рабіць менавіта ў такіх вось невялічкіх групах. І таму вернікі, не адасабляючыся ад супольнасці касцёла, але менавіта адчуваючы часткай гэтага касцёла, таксама ў сваіх групах, скажем так, развіваюць сваю духоўнасць, а таксама дзейнасць, якая выражаецца навонкі, адкрыта да іншых людзей, таму што Езус Хрыстус аддаў сваё жыццё за ўсіх людзей, і мы таксама павінны гэта адчуваць. Можа, гэта яшчэ ідзе такі працэс фарміравання, скажем так, гэта ўсяго. Ён яшчэ не закончыўся ў Беларусі. Гэта вось працэс сінадальнасці, гэта значыць, каб большы быў удзел менавіта свецкіх. Але ведаеце, у нас ужо шмат задаткаў ёсць дзеля гэтага. Напрыклад, Мінскі тэалагічны каледж імя святога Яна Хрысціцеля, Гродзенскі тэалагічны каледж імя святого Казіміра, Баранавіцкі катэхетычны каледж. Яны рыхтуюць менавіта свецкіх вернікаў да таго, каб яны былі катэхетамі, кантарамі, таксама працавалі з людзьмі, якія не чуюць, глухія і слабачуючыя, якія праводзяць экскурсіі, скажам так, але менавіта ў гэтым каталіцкім рэлігійным рэчышчы. Гэта называецца рэлігійны турызм. І іншае ёсць таксама напрамкі. Гэтым, вядома, не вычэрпваецца, можа, з часам паўстануць нейкія іншыя формы, але вельмі важна, што каб гэтая тэма не сыходзіла, бо без кожнага з нас не можа развівацца далей касцёл. Святары нічога не могуць зрабіць без вернікаў. Таму, дарагія вернікі, заахвочваем вас, каб вы яшчэ больш актыўна уключаліся ў гэта, каб кожны з нас, усе мы, адчувалі менавіта гэтую адказнасць за будучае касцёла 35годдзя аднаўлення структур, якога ў Беларусі мы сёлета святкуем. У панядзелак адбылася святая імша, і Радыё Марыя таксама яе транслявала, і вы, даражэнькія, маглі яе паслухаць у прамым эфіры. Святая імша ў гонар 35годдзя аднаўлення каталіцкіх структур на Беларусі. А як яшчэ святкаваць будзем? Яшчэ ёсць прадугледжаныя святкаванні ў іншых дыяцэзіях. Бо мы святкуем не толькі 35годдзя аднаўлення структур, але таксама ўтварэнне дыяцэзій. Это значыць, Мінска-Магілёўская архідыяцэза ўжо адсвяткавала, якая была ўтворана менавіта з гэтых двух дыяцэзій, Магілёўскай архідыяцэзы і Мінскай архідыяцэзы, скажам так. Вось такім цудоўным чынам адноўлена дзейнасць гэтых дыяцэзій. Гродзенская дыяцэзія, якая была упершыню ўтвораная, у 30-х годах былі планы, але яны не здзейсніліся. А вось у 91-м годзе яна была створаная, і там у суботу, 18 красавіка, о 12 гадзіне апоўдні распачнецца, значыцца, святая імша урачыстая, у якой Гродзенская дыяцэза таксама будзе дзякаваць Богу за ўтварэнне і за 35годдзя аднаўлення структур у Беларусі. І што знакава, распачнецца перагрынацыя абраза Маці Божай міласэрнасці, Маці Божай Вастрабрамскай па парафіях і па дэканатах архідыяцэзы. Нагадаю, дыяцэзіі Гродзенскай. Нагадаю, што яна з'яўляецца галоўнай апякункай гэтай дыяцэзіі. І гэтая перагрынацыя будзе доўжыцца да 16 лістапада, гэта значыць да урачыстасці галоўнай апякункі Маці Божай Вастрабрамскай.
Ну і таксама пра пінскую дыяцэзу я знайшоў такую інфармацыю, што 13 красавіка таксама адбылася святая імша, якую узначаліў дапаможны біскуп пінскай дыяцэзы Андрэй Зноска. Дзякаваў пану Богу за дар кардынала Казіміра Свёнтка, які спачывае у сутарэннях пінскай катедры, і таксама за слугу Божага біскупа Лазінска, які як першы біскуп пінскі развіваў і духоўнае жыццё у дыяцэзі і ўнёс вельмі важны уклад. І таксама біскуп пінскі Антоній Дзямянка 13 і 14 красавіка сустракаўся з вернікамі Гомельшчыны, і таксама адбылося вось святкаванне і падзяка пану Богу. Бо ведаеце, кожны юбілей гэта ў першую чаргу нагода для падзякі пану Богу. Не проста святкаванне, не проста адзначэнне, але таксама падзяка за тое, што ён даў, за яго дары, за тое, што ёсць. А мы таксама далучаемся да гэтай супольнай падзякі і захвочваем усіх маліцца ў гэтай інтэнцыі, бо нам невядома, што было б, калі б тады, у 90-е гады, не адбылося гэтай вялікай падзеі аднаўлення каталіцкіх структур на Беларусі. Якім чынам мы б з вами жылі зараз. Хвала пану, што мы з вами маем моцны, сапраўдны каталіцкі беларускі касцёл. Дзякуем шчыра, ксёндз Павел, за тое, што прыйшлі да нас і расказалі грунтоўна, змястоўна пра гэтую важную падзею. І вам таксама дзякуй. І спадзяюся, што Радыё Марыя, якое святкуе 10годдзе, будзе святкаваць і 20, і 30годдзе. Ведаем, што Радыё Марыя з'яўляецца часткай вялікай сусветнай сям'і Радыё Марыя, але у нас у Беларусі гэта, скажам так, адзінае такое радыё, якое кажа голасам касцёла. Таму яшчэ раз вам поспехаў, і няхай ваша дзейнасць дапамагае людзям у сустрэчы з Богам. Христос Воскрес! Сапраўды Воскрес! Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.